Добрый день. Раніца, адчуванне, што ўжо вечар, бо шмат часу з раніцы прайшло. Меня зовут Татьяна Мазалашская, калі хтось не ведае, я праграмны координатор Летучего университета, ну и по совмещательству буду кіраваць летнікам. Па ўсім тэхнічных пытаннях вы ўжо бачылі Марыну сюда ёй. А я зараз распавяду трохі про тое, што як тут будет отбываться, про летник, трошки про университет, про наши задачи и про гульню, какая тут будет, ну а потом мы пойдем по программе. Я сподіваюся, мы потроху обживем в эту простору. Спочатку у нас тут может не все злажено, но я думаю, что это прийти, нам тут жить 4 дні. Сподіваюся, можно на дворе так само тут будет радоваться, как сегодня нечакано нема дождю, а навалит солнышко. Летник, летняя школа – это такая традиционная форма Летучего университета. Я очень рада, что в этом разу у нас довольно шмат новых людей, но, в принципе, звичайно, сюда приезжают те, кто довольно моцно включен в деятельность Летучего, ну и те, кто только хочет познакомиться, доведаться, что мерковать, что узнать. Эта форма, звичайно, выполняет несколько функций. Ну, зрозуміло, что это такие ну, отпочинок не отпочинок. Так? Это довольно вольный формат такого летнего отпочинку, але это для нас не важная частка у развития самого Летучего университета. Одна з головних задач, звичайно, это певні виніки. Виніки не в сенсі, некие формальні справоздачі, а хутчэй ми привозимо сюди то, що за этот год надумали, придумали, чим хотілося б поділитися, про що хотілося б розмовляти. І гэта магчымасць будзе, я спадзяюся, і в межах программы, и поза программой, все же у нас есть час, и, в принципе, это довольно вольная простора, нема нічого обов'язкового. И в этом году у нас еще будет две таких, ну, трохи справоздачных речи, бо в этом году у нас скончают працу две школы, так, скончают працу школы магистров гульні, и две з гэтых школ будут у певном сенсе тут представлять свои выники. Это не школа была. Одна з них есть у открытой кафедры, это школа ВПЛ праца со спадщиной, и это будут доклады тех, кто у школе удзельнічаў, яны будут представлять свои працы за этот час, а другая школа будет трохи у іншым формате презентоваться, бо вы все ведаете, что подчас летника будет гульня, и вось гэтую гульню организуют удзельники, выпускники методологичной школы. И это такая их справоздача, их праца. Другая задача, вельми важная для нас, заўсёды, это то, что мы на летней школе абмяркоўваем тое, куды рухацца далей. Тое, што нас будзе папросіць, як будзе арганізаванае наша жыццё, ну, хутчэй, нават тыя прадметы і фарматы мыслення, якія зададуць нашу будучыню. И в этом году мы вот эту частку присвятили довольно шмат уваги, и она будет проходить в форме гульни, как вы ведаете. И это так само, ну, не просто так, бо вот уже опошние несколько годов мы поступово рухаемся до разумения того, что мы опынаемся на сёння, мы все, и индивидуально, и у своих неких социальных стосунках, и у супольности Летучего университета, и увогуле институции, такие как университет, и іншие институции, опынаются у ситуации радикальных зменаў. И эти измены настолько радикальные, что, в принципе, неким чином планировать свою будущую и высветлять перспективу в таких традиционных форматах, ну, там, прогнозование, стратегичное планирование, ці щось ще, амаль немагчыма, бо гэта будучыня невядома. Мы обмяркоўваем уже некий час, и все больше людей обмяркоўваем то, что на сёння университет як інституцыя, так, як пэўны сацыяльны інстытут, фактычна апынаецца ў абсалютна новай сітуацыі, калі ён страчвае тое сваё структурнае месца, якое ён займаў у працэсах адукацыі, у працэсе арганізацыі мыслення ў грамадстве.
і ў працэсе трансляцыі культуры, ці стварэння культуры, трансляцыі культуры. І зараз трэба наноў шукаць гэтае месца, наноў разумець, з якімі суб'ектамі, структурамі, працэсамі, якія працэсы павінны убудоўвацца. І гэта абсалютна новая сітуацыя. З іншага боку, калі мы глядзім на сённяшнія змены, то мы бачым, што яны адбываюцца на вельмі розных узроўнях і амаль на ўсіх узроўнях. З аднаго боку, мы вельмі добра бачым, што змяняецца эканоміка, тып вытворчасці, ўсё, што пазначаецца рэвалюцыямі, новымі укладамі і так далей. З іншага боку, мы бачым змену сацыяльных стасункаў, новыя эліты, новыя сацыяльныя групы. Мы бачым змену лада жыцця, бо все мы нават тут стварылі тэлеграм-канал для летніка, і мы абсалютна па-іншаму камунікуем, мы па-іншаму выбудоўваем свае траекторыі, і нават мы бачым змены ў пэўным экзістэнцыйным плане, у плане сваёй ідэнтычнасці, свайго разумення таго, як жыць, куды рухацца, як сабе вызначаць, у якой прасторы сабе вызначаць. І вось гэтая вельмі глыбокая і разнастайная змены, яны ствараюць уражанне таго, што гэта немагчыма ахапіць, неяк так, ведаеце, сесть, разумна, рацыянальна раскласці і вызначыць, завтра мы ідзем там направо, ці там налево. Вось. І менавіта таму вось у гэтай сітуацыі мы вельмі добра яе адчуваем, мы разумеем, што для летучага універсітэта як супольнасці, як інстытуцыі і як пэўнай прасторы і пэўнай ідэі ёсць патрэба самавызначэння. І таму мы вырашылі гэтае вызначэнне сябе і таго, чым нам займацца далей, зрабіць у фармаце гульні. Прычым запрасіць у гэтую гульню даволі шырокае кола тых, хто быў звязаны і хто не звязаны з летучым універсітэтам. Таму што гэта новая сітуацыя, яна патрабуе выбудовы новых стасункаў. Што такое гульня і чаму менавіта гульня? Тыя, хто з намі звязаны, ведаюць, што мы лічым, што гэта, в прынцыпе, адна з вельмі важных стваральных форм і форм культуры і форм мыслення. Я думаю, што тыя, хто бачыў праграму, таксама зразумелі, што тут штосьці сур'ёзнае прапануецца. І сапраўды гульня, на наш погляд, гэта, па-першае, тое, што дазваляе працаваць з невядомым. Бо гульня – гэта заўсёды дадатковая, уяўная прастора, якую мы ствараем, і пры гэтым мы вельмі сур'ёзна ў яе паглыбляемся і там штосьці знаходзім. Знаходзім адказы на пытанні, знаходзім самі пытанні, выбудоўваем новыя стасункі і гэтак далей. Гульня – гэта вельмі стваральная рэч, бо менавіта ў гульнёвых формах мы ствараем новае, штосьці новае ў чалавечым, грамадскім жыцці, культурным жыцці. Гэтыя формы потым пераходзяць у звычайнае жыццё, а тым не менш яны даволі часта з'яўляюцца менавіта ў гульнёвых формах. І для нас, ужо для метадолагаў, гульня ці пэўныя формы гульні – гэта вельмі важная частка арганізацыі калектыўнага мыслення. То бок разгорткі нейкіх ідэяў, звязкі іх з практыкай. І менавіта таму мы абіраем форму гульні як той магчымасці зазірнуць у будучыню, якая на сёння нам невядома, зазірнуць, трохі яе засвоіць, асвоіць, зразумець, што нам трэба рабіць, і потым выйсці, і ўжо далей ісці, выбудаваць неяк свой шлях, прынамсі, на бліжэйшы перыяд. Як гэта будзе адбывацца? Ці што гэта за гульня будзе? Зразумела, што гульні бываюць розныя. Мы ў сваёй практыцы выкарыстоўваем арганізацыйна-дзейнасныя гульні. Гэта гульні распрацаваныя ў межах метадалагічнага падыходу. Але тут яна не будзе зроблена так, як цалкам яна робіцца. Хутчэй гэта будзе выкарыстаны прынцыпы, проста мы не можам паспець разгарнуць все, што трэба у гэты час, але я спадзяюся, што у нас усё штосьці атрымаецца. Што гэта за тып гульні? Гэта гульня, якая імітуе, звычайна, гэта імітацыя сітуацыі, нейкай праблемнай сітуацыі, рэальнай праблемнай сітуацыі ў грамадстве, у дзейнасці ці ў практыцы, калі людзі, якія так ці інакш уключаныя ў гэтую сітуацыю, уваходзяць у гульню,
яны там прадстаўляюць пэўныя пазіцыі, якія яны займаюць у рэальнасці таксама, яны займаюць іх і ў гульні, і яны праз гэта прадстаўленне пазіцыю абмяркоўваюць, рухаюцца ад абмеркавання сітуацыі, пастаноўкі праблемаў, магчыма, нейкіх працоўных працэсаў, там, праграмавання, праектавання. Перш за ўсё працуюць яны з паняткамі, схемамі, катэгорыямі і гэтак далей. То бок гэта, гульня не ўсеці ў зайчыка, там скакаць не трэба будзе. Галоўная гульня, вось Саша не падабаецца, што скакаць не трэба, ён будзе арганізоўваць скокі асобна. Гэта гульня, якая адбываецца на дошцы. І якая адбываецца ў інтэлектуальным плане, у якой мы галоўнай цацкай, ці тым, з чым мы гуляем, гэта наше разуменне, гэта паняткі, гэта схемы, гэта нейкі аналіз, гэта тое, што мы агулам... Извините, немножко потрожу вас. Буквально 1 минуточку. А можно не пригодиться? Мы гуляемся с дошкой, мы гуляемся со своим разумением, мы гуляемся со своим розумом, гуляемся, шукаем, вельмі сур'ёзна ставімся да гэтых рэчаў і гуляемся яшчэ ў сябе, у сваю індывідуальнасць, у сваё развіццё, бо калі мы выйшлі з пэўнай пазіцыі, попалі ў гульню, там штосьці змянілася, мы змяніліся самі, мы, магчыма, змянілі сваё разуменне гэтай самай пазіцыі, мы штосьці памянялі і вынеслі на вонкі. Вось гэтыя элементы мы і будзем выкарыстоўваць тут. Як мы будзем гуляць і яшчэ трошкі пра нашу гульню. Вось сапраўды у разуменні гульні вельмі шмат розных характарыстык. І мы звычайна кажам пра такія 4 тыпы гульняў. Все 4 з іх будуць прысутныя тут. Ці вы можете прымерыць іх на сябе. Першы тып гэта гейзь. Гэта спаборніцтва. Спаборніцтва, якое можа адбывацца паміж групамі, якія будуць у гульні, паміж асобнымі людзьмі, паміж пазіцыямі. Так ці інакш, элементы спаборніцтва звычайна надаюць нам энергіі, яны дазваляюць стварыць агоністычныя сітуацыі, дзе мы высвятляем, хто больш правы, хто менш правы, і элементы гейма будуць абавязкова. Другі тып гульні, які таксама будзе, гэта плей. Гэта забава. Мы можем забавляться рознымі рэчамі. Мы можем забавляться нейкімі цацкамі, а можем забавляться ідэямі, разгортваць іх, шукаць нейкай адпаведнасці. Можем забавляться своей особой и змяняць яе, праігрываць нейкія рэчы. Трэці тып гульні, які таксама будзе прысутны, гэта перформанс. То бок прадстаўленне. Я ўжо казала, што ва ўсялякай гульні, асабліва калі мы гуляемся адзін з адным, мы прадстаўляем сябе ў нейкай ролі, у нейкай пазіцыі. Мы ніколі не існуем там як самі па сабе, а мы займаем пазіцыю, мы яе працуем з ёй, мы сабе прадстаўляем кімсьці. У дадзеным выпадку мы, напрыклад, будзем сабе прадстаўляць віртуальную будучыню. Гэта перформанс уцягваю ў сябе як гульню з роллю, так і гульню з сабой, як выканаўцам гэтай ролі. То мы яе падзяляем. І яшчэ адзін тып гульні, які таксама абавязкова будзе, гэта шоу. Шоу гэта, в прынцыпе, таксама прадстаўленне, але прадстаўленне разлічанае на публіку. То бок, я зараз перед вами выступаю, я не просто
такі перформанс кіраўніка гульні, але я вось і гляджу на тых, хтосьці чытае праграмку, хтосьці занатоўвае, слухае, і неяк я рэагую і працую з публікай. Гэта таксама частка нашай гульні. Зразумела, што у тэорыі гульняў шмат выдзяляецца, можа, іншых элементаў, але тым не менш вы бачыце, што як мінімум вось гэтыя 4 тыпы гульні, гэта ўсё ўцягваецца ў нашу гульню. З гэтым усім можна працаваць. Як будзе адбывацца гульня? Па-першае, вы бачыце, у вас у праграмках есть беленькая праграмка і есть зелёненькая. Зелёненькая праграмка – гэта асобная праграмка гульні, якая укладаецца і ў беленькай праграмкі, праграмцы летненькай, там пазначана гульня. Вы пераходзіце сюды. У гульні ёсць тры такіх фармата працы. Першы фармат працы – гэта групавая праца. Мы падзелімся на групы, пра гэта я трохі пазней распавяду. Мы падзелімся на групы, вы вызначыце, у якую групу вы ідзеце, вы разыходзімся, і кожная група, все 4 групы паралельна будуць працаваць па адным і тым жа пытанні, але са свайго боку. Вы працуеце ў групах, і па выніку працы групы вы выносіце на пленарные доклады некое выказывание от группы. Потому что нам, як будут будоваться гэтыя стосункі групу, калі мы кажем, что ёсць у нас некое питание, там ці некая проблема, мы будем глядеть на эту проблему с розных боков. Першая, другая, третья, так, как паспрабаваць схапіць тое, што мы абмяркоўваем з розных пазіцый. То бок гэтая група не з'яўляецца апанентамі адна. Гэта розныя погляды на пытанні, якія мы будуць ствараць для нас гэтую карціну. Таму мы працуем у групах, і другі фармат гэта пленарнае паседжанне. Я яшчэ не сказала. Мы разбіваемся на групы самастойна, у кожнай групе у вас будзе такі дапаможнік, гульня-тэхнік. Гэта спецыяльны абучаны чалавек, які будзе вам дапамагаць. Што ён будзе рабіць? Ён не будзе ўносіць ніякага зместа у тое, што вы будзеце абмяркоўваць. Носьбіты зместа – гэта вы. Гульня-тэхнік – гэта чалавек, які сочыць за тым, каб група працавала па таму пытанню, якое зададзена. Каб мы не пачалі абмяркоўваць штосьці іншае, не сыходзілі кудысьці. Ён будзе сачыць за тым, каб група рухалася, займалася тым, чым трэба займацца, і рыхтавала свой выступ. Ён будзе глядзець за часам, і, магчыма, ён будзе, калі будзе патрэба, падкідваць вам нейкія сродкі для працы з матэрыялам. Але сродкі, а не змест. Групы папрацавалі, вызначыліся з тым, хто прадстаўляе напрацаваныя, і другі фармат – гэта пленарнае паседжанне ці агульнае наше паседжанне, куды групы выносяць свае напрацоўкі. Пленарнае паседжанне будзе там, дзе група выносіць напрацоўкі, і яшчэ у нас кожны дзень будзе такі на пачатку выступ ці поўны змястоўны ўклік. Сёння Владимир Маскевич, завтра Ігор Мамоненко, каб было з чым працаваць. Што такое пленарнае паседжанне? Гэта такое месца зборкі нашай гульні. Гэта месца агульнай дошкі, на якую мы все штосьці прыносім, і потым з яе штосьці выносім. То бок гэта на пленарных паседжаннях мы збіраем нашу гульню, бачым адзін аднаго, бачым, куды мы прасунуліся разам усе. І трэці фармат жыцця ці гульні – гэта індывідуальная праца. Па-першае, вы бачылі ўжо, што гульня займае толькі частку летніка, у вас будзе свой час на тое, які можна будзе патраціць на тое, каб пайсці на адкрытую кафедру і штосьці там абмеркаваць, даведацца і таксама ўцягнуць магчымую гульню. Ці пайсці падумаць пра тыя пытанні і праблемы, якія вас закранулі. І гэта індывідуальная праца, ці такі самарозум, гэта вельмі важная частка, вы пра гэта таксама не забывайце. Яшчэ раз.
Тады прастора гульні, якая абмяжоўвае нас, і час гульні. Час гульні пазначаны ў зялёнай паперцы. Прастора гульні, зразумела, гэта вось наш летнік, яна ўжо пачалася, і далей мы рухаемся. І две плашчыні, у якіх гульня збіраецца, гэта дошка і гэта вы самі, ваша індывідуальнасць. Тое, што ў ёй змяняецца, тое, што дзе вы вызначаецеся, гэта тое, куды збіраюцца вынікі гульні. І, напэўна, ўжо рухаючыся до конца, я прапаную паглядзець на зеленую праграмку і паглядзець, а што ж мы, в прынцыпе, навошта нам гэта трэба і што мы будзем рабіць. Для того, каб паглядзець, што мы будзем рабіць і навошта гэта трэба паглядзець на апошні дзень. У апошні дзень нам трэба зразумець планы на будучыню. Гэта могуць быць асабістыя планы, якімі вы ні з кім не падзеліцеся. Ці асабістыя планы, якімі вы захочаце з кімсьці падзяліцца. Гэта могуць быць планы нейкіх групаў, ці суполак, якія сфармаваліся на гульні. Гэта могуць быць планы, якія распаўсюджваюцца на больш шырокае кола, напрыклад, на нейкія сацыяльныя групы тут ці па-за гэтым летнікам. Ці гэта планы лятучага універсітэта, калі хтосьці вызначаецца як той, хто будзе думаць пра лятучы універсітэт у гэты час. Як мы будзем рухацца? Мы пачнем з разумення кантэкста гістарычнага, культурнага і сацыяльнага. Пачнем з гэтага разумення, паслухаем выступ Владимира Мацкевіча, абмяркуем з ім, а потым, я ўжо сказала, разаб'емся на групы, пойдзем трохі разабрацца з тым, як мы будзем глядзець на усю гульню далей з пазіцыі групы, як мы будзем вызначацца індывідуальна і як мы разумеем гэты самы кантэкст, што ён для нас азначае, як мы сябе ім пачуваем. Другі дзень гульні прызначаны для абмеркавання Беларусі як IT-краіны. І тут нам дапаможа Ігор Мамоненко, які прадставіць гэты канцэпт IT-краіны, які на сёння з'яўляецца бадай адным з магчымай прапанаванай будучыні, якая, хутчэй за ўсё, тым ці іншым спосабам нас чакае. І вось гэта уяўная, в гэтым сэнсе гэтай канцэпт IT-краіны мы паспрабуем ўзяць як тую уяўную гульнёвую прастору, уяўную прастору нашага жыцця, у якую мы будзем гуляць. Мы паспрабуем вырашыць, што гэта тое, што здарылася з намі, і паспрабуем пражыць там. Мы паслухаем Ігора Мамоненка, потым разаб'емся на групы, абмяркуем, прааналізуем, пакрытыкуем Беларусь як IT-краіну і як тое месца, у якім нам магчыма ці немагчыма жыць і дзейнічаць. Потым вынесем гэта на абмеркаванне. На наступны дзень мы яшчэ глыбей пойдзем у разуменне свайго месца ў гэтай будучыні стасункаў нашага чалавечага сацыяльнага вымярэння. І мы пасля дыскусіі пра самавызначэнне і самаразуменне ў новых умовах паспрабуем вызначыць тыя кропкі ў канцэпце IT-краіны, якія нам асабіста ці нам як прадстаўнікам пэўных групаў прадстаўляюцца найбольш праблемнымі ці патрабуючымі нашай увагі, нашай дзейнасці, нашай практыкі. У апошні дзень нам трэба будзе вызначыць прыярытэтныя кропкі і зразумець, як мы можам рухацца у бок разрашэння тых праблемаў, якія будуць пазначаны. Ну і, спадзяюся, на апошнім пленарным паседжанні мы зможам адзін аднаму прадставіць тое, як мы бачым супольную ці індывідуальную будучыню.
Я яшчэ павінна сказаць, што усе фарматы, якія прапануе школа, яны свабодныя. Вы вольны абіраць прысутнасць і ўдзел у адкрытых кафедрах, вы вольны выбіраць удзел ці не ўдзел у гульні. Адзінае, што як у звычайнай гульні, калі вы пачынаеце, калі вы прыходзіце гуляцца, вы уступаеце ў стасункі з іншымі гульцамі, то гэта значыць, што трэба нейкім чынам ці то дагуліваць сваю ролю да канца, ці то нейкім абгрунтаваным спосабам выходзіць. Таму гульня не з'яўляецца абавязковай. В прынцыпе, можна прысутнічаць у астатніх фарматах і не гуляцца. Калі вы гатовы ўключыцца ў гэта абмеркаванне нашай будучыні, то калі ласка. Я на гэтым сканчаю. Адзінае, што я зараз павешу тут шэраг правілаў для гульні, каб вы проста іх памяталі. Павешу. Правілы всего 4. Падчас гульні, калі вы штосьці кажаце, ці штосьці делаеце, робіце нейкае выказванне, гэта ход у гульні, гэта учынак. То бок кожнае ваше слово, развага, дзеянне, гэта ход. Так да яго і стаўцеся. Адказна з усім імпэтам. Кожнае слово, паколькі мы ў гульні прадстаўляемся ў пэўнай пазіцыі, кожнае слово ці кожнае дзеянне, выказванне, гэта пэўная пазіцыя. Гэта адлюстраванне пэўнай пазіцыі вашай, і да вас будуць звяртацца, каб вас зразумець. Вы зараз як хто гэта робіце? Бо калі гэтага няма, то абсолютно незразумела, бо мы ўсе ў розных сацыяльных стасунках бываем і індывідуальных станах, каб нам адзін аднаго разумець, каб наши выказванні і дзеянні былі чымсьці абгрунтаванымі, они павінны быць абгрунтаваны нейкай пазіцыі, якую вы абіраеце падчас гэтай гульні. Што я написала? Вход, выход і гэтак далей, пераходы з групы ў групу, выхады з гульні, ці наадварот, калі там хтосьці пазней прыязджае, уваходы, яны будуць патрабаваць ад вас нейкага абгрунтавання. Чаму вы гэта робіце, як вы гэта робіце, бо гэта не проста що паглядзеў, там паглядзеў. Бо калі мы працуем на нейкую агульную прастору, то гэта вельмі важна, і гэта пэўная павага адзін да аднаго. І час, хоць мы сёння пачатак спазніліся, але час нікога не чакае, час у нас вельмі хуткі, таму мы будзем пачынаць, прынамсі, гульнёвыя, я думаю, што ўсе астатнія рэчы у час. Колькі будзе людзей, столькі будзе людзей. Імкніцеся прыходзіць у час. Напэўна, гэта ўсё, што я хацела сказаць пра тое, як мы будзем жыць. Калі ёсць нейкія пытанні, я яшчэ магу патлумачыць караценька. Калі не, мы перейдем до выступа. Ці ёсць пытанні? Сказала, что вольный удел, можно удзельнічаць ці не удзельнічаць, не удзел у гульні, не ўступленне ў гульню дазваляе удзельнічаць у пленарных паседжаннях? Так, там, где у нас есть выступы, так, вы можете приходить слухаць выступы, але не ісці ў групу і не уключаться. А назирать вы не можете? Назирать, разумеете, вы можете, калі вы приходите ў групу і там групповая праца, то, в принципе, калі група дазволіць сидзець збоку і назираць, то магчыма, але гэта гульня. Я нічога не могу сказаць, група можа не дазволіць. Якая-небудзь, а можа і дазволіць. І яшчэ, там у нас будзе 4 групы, якія я прапаную, і 5-я, пра групу трохі пазней, 5-я будзе метадолагічная група. В прынцыпе, магчыма заснаванне яшчэ нейкіх груп. Калі ваше самавызначэнне не попадае ніяк, і вы хочаце сказаць сваё слово, але гэта таксама трэба будзе абгрунтаваць. Гэта такі скрайні выпадак. Яшчэ пытанні? Все, сказала, что слово это учинок, если не мешать,